Пантелеймон Пономаренко быў кавалкам лайна. 100% не вельмі прафесійна раскідвацца ацэнкавымі меркаваннямі і вось такімі эмоцыямі на пачатку відоса, але савецкая ўлада, працягваючы працу папярэднікаў сваіх з расійскай імперіі, метадычна знішчала беларускую ідэнтычнасць. І спадар Пономаренко спрычыніўся да гэтага працэса ў значнай ступені. Беларусам і да гэтага часу, мякка кажучы, не вельмі шчасціць на адэкватных кіраўнікоў. Таму нічога дзіўнага, што ў Мінску захоўваецца вуліца Пономаренкі. Хоць нейкая пераемнасць. Няхай гэта і вельмі сумна. Я ездзіў по той вуліцы на 4-м, калі не памыляюся, тралейбусе, гуляў там у футбол на стадыёне «Хата-будаўнік», «Домастроитель» у арыгінале. І не здагадваўся, у гонар якой мярзоты яе назвалі. Таму вельмі ўдзячны нашаму гістарычнаму рэдактару Алесю за якасны рэсёрч. Трэба вывучаць драконаў, з якімі мы змагаемся, каб як мінімум не стаць такімі ж. Мы канал «Загляне сонца». Давайте разбірацца, хто ж гэта такі? Героічны партызан і патрыёт або прыстасаванец, які ўсё жыццё ішоў па трупах ды ненавідзеў усё беларускае. Под конец листопада 1938 году, холодной, змрочной восенью, ну вось як цяпер, Сталіну на стол паклалі ліст па сітуацыі ў Беларусі. Маўляў, недабітыя падчас чыстак інтэлігенты на чале з Коласам і Купалам ствараюць цэнтр нацыянальна-фашысцкай прапаганды. Канешне, на карысць і пад кіраўніцтвам Польшчы. Годы ідуць і мала чаго мяняецца. Янка Купала пусціл крылатае выражение «Пока живе мова, живе народ». Пользуясь полной свободой, не стесняемые ничем, эти писатели монополизировали за собой право толкователей языка, право создания новых слов, терминов, лозунгов и так далее. Они и перед этим пытались отдалить язык от русского. Бондарова и Азаронок просто дети у параўнанні са спадаром Пантелеймонам. Гэта менавіта ён, тагачасны кіраўнік БСР, скардзіўся Сталіну такім вось чынам. Да нас Пономаренку прыслалі толькі ў 1938 годзе. Сам ён з Кубані, ніякіх заслугаў па вялікім рахунку няма. Чырвоная армія, камсамольскія структуры, урэшце партыйны апарат. Што важна, чалавек перажыў жудасныя чысткі 1930-х, для чаго было патрэбна асаблівае мастацтва, праходзіць паміж кроплямі і быць максімальна шэрым. Тым часам беларусізацыя ў БСР даўно скончаная. Ноч расстраляных паэтаў з 29 па 30 кастрычніка 1937 ўжо адгрымела глухімі стрэламі. Агромістая колькасць народу расстраляная ці сасланая ў Сібір. Сяляне загнаныя ў калгасы ці ў тую ж самую Сібір, або спяць у зямлі на Кабыляцкай гары ці ў Курапатах. То бок, усё закатана ў ашфальт. Папярэднікі Пономаренкі таксама спяць у сырой зямлі з кулямі ў патыліцы. Усе гэтыя гамарнікі, Яковлевы, Генкіны, Крыніцкі цякучку кадраў забяспечвалі расстрэлы. Пономаренко ведаў пра лёсы сваіх калегаў, але не пабаяўся заняць гэтую пасаду. Напэўна, вось яна вельмі важная ягоная характарыстыка. Калі ў 1920-х БСР будавалі як вітрыну для заходняй Беларусі ў складзе Польшчы, маўляў, глядзіце, як тут кайфова, давайце ўсе да нас. Дык пад канец 30-х ужо проста як плацдарм да будучай вялікай вайны Сталіна супраць Европы. Чыста лакацыя для канцэнтрацыі вайсковай сілы, якая мае пайсці ў паход. Ну і на гэтай лакацыі мусіць быць усё стэрыльна. Уся пятая калона падлягае знішчэнню. Нечым нагадвае Беларусь нашых дзён, толькі на максімалках. Шэрасць, страх і дух вайны, якая мае вось-вось пачацца. Пономаренко быў прафесійным прыстасаванцам і адразу зразумеў, што ад яго патрабуецца. Лаяльнасць, выканальнасць і жорсткасць. Калі тройкін кус, ён, канешне, там. Калі публічная прамова патрабуе яшчэ больш арыштаў. Калі прамову пісьменнікаў скардзіцца, што не дачысцілі да канца. Ведаў прынцып «калі не ты, дык цябе». Существующее белорусское правописание искажено в националистическом духе. Оно преднамеренно построено так, чтобы отличаться от русского, даже там, где в живом произношении нет разницы. В лозунге «Пролетарии всех стран, соединяйтесь» слово «соединяйтесь» заменено словом «злучайтесь». А в народе «злучайтесь», «злучка» все равно, что и по-русски «случайтесь». Случка. Гэта працяг ліста Пономаренкі Сталіну, каб вы не забываліся, пра каго сёння ідзе гаворка. Дык вось, вайна для Пантелеймона пачалася ў 1939 годзе праз агрэсію СССР і Германіі супраць Польшчы. Ягоныя валоданні
адначасова прыраслі амаль у 2 разы землямі заходняй Беларусі і Беласточчынай, бо ўсё гэта стала БССР. Пакуль грымелі авацыі, савецкія песні і пляскі, па Лідзе, Горадні, Ваўкавыску ці Беластоку ганялі чорныя варанкі. Забіралі людзей, каб катаваць і расстрэльваць. Вось такое ўзнанне Беларусі у адной турэмнай камеры смяротніка. 1941. Па Беларусі немцы праходзяць як нож скрозь масла. Пра гэта мы казалі ў серыі пра Берасцейскую крэпасць. Калі ласка, калі не глядзелі, паглядзіце, зрабіце гэта, нам будзе вельмі прыемна. Ну і калі бяспечна, падпішыцеся на наш канал. Панамарэнку, канешне ж, эвакуююць з Беларусі. 24 чэрвеня ў Мінск прыбываюць цягнікі. Людзі кідаюцца да іх, але народ разганяюць прыкладамі. Бо гэта ж не для іх, гэта для партыйнай эліты, для іх сем'яў, партыйнай дакументацыі, архіваў, міністэрстваў і ведомстваў, каштоўнасцяў, золата, валюты, запасаў, ежы. Людзі похер. Панамарэнкі там не было у гэтых цягніках, бо ён цікаў на аўто. А людзі, бежанцы, пайшлі пехатою па дарогах пад бамбёжкамі і абстрэламі. Ну і каб завяршыць гэтую жахлівую карціну, ажно да прыходу немцаў працягваюцца расстрэлы ў Курапатах. Зараз гэта мяжа Мінску, раней гэта все было за горадам. Людзей возяць і натуральна забіваюць. Дзе знайшоўся ў выніку кіраўнік БСР без свайго БСР? Ну, зразумела, ў Маскве. У 1942 годзе ён узначаліў цэнтральны штаб партызанскага руху, які меў кіраваць савецкай партызанкай. Пазней ужо, пасля вайны, у сваіх мемуарах Панамарэнка напіша, як ён усіх перамог. Канешне ж, там нічога не было пра фэйлы, п'янства і марадзёрства народных мсціўцаў. Роўна як і не было пра барацьбу ведамстваў, бо кожны цягнуў на сябе. Чэкісты, вайскоўцы, партыйныя. Карацей, такія бравурныя справаздачы апантанага графамана. У Панамарэнкі падчас вайны меўся мегапраект. Ён быў усё ж не зусім доўбень, а чалавек з вялікай фантазіяй. Прыдумаў ён стварэнне беларускай арміі, фактычна на матыў польскага людовага войска. Гэта калі саветы падаставалі з лагероў, ды дзе маглі, не толькі з лагероў палякаў, і сабралі ў адну армію, якая пасля ваявала і стварала сацыялістычную Польшу. Вот так хацеў і Панамарэнка пазбіраць сярод эвакуяваных 100 000 беларусаў і стварыць асобнае войска. Ну, пад сваім пачаткам, зразумела. Ну, а афіцэрамі, канешне, паставіць расіянам, бо беларусам не было даверу, куды ж там тым беларусам. Але тая прапанова, якой на пачатку нават зацікавіўся Сталін, была пазней адкінутая як неактуальная. Здарыўся Сталінград, і саветы пасля яго і так ужо перамагалі. З прыватнай арміі Панамарэнкі не атрымалася. Давайте я яшчэ пачытаю вам Пантелеймона. Лозунг «Да здравствует годовщина Октябрьской революции» на беларускам языке «Няхай живе годовина Кастрычніцкай революции, испохаблен от начала до конца». Белорусы говорят «здравствуй», а «няхай» означает «пусть», в смысле пренебрежительного «так и быть». Годовина означает «гада большого размера». Так и говорят «ух, якая годовина», «кастрычник» – «октябрь». Но кастрыца – это не лен, а отбросы от льна. Гадам вялікага памеру з'яўляўся сам спадар Панамарэнка, я мяркую. Але яго ўплыў да глобальнай працэсы азначаўся як даволі маленькі. Валоданні Пантелеймона памяншаліся. Беласточчыну давялося даць Польшчы, бо Польша ж ужо сацыялістычная, а Сталін не мог засмучаць братоў палякаў. Да пачатку 1950-х трывалі перамовы, як устаканіць мяжу. Суседзі адкусілі яшчэ кавалак Белавежскай пушчы. Пра гэта мы казалі ў выпуску пра польска-беларускія крыўды. Калі ласка, паглядзіце, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Панамарэнка ўсё гэта быў вымушан з'есці. А вот з чым ён ніяк не мог пагадзіцца і прыклаў, сапраўды прыклаў вялікія высілкі, дык гэта з гісторыі пра полацак. Такая сітуацыя. Смаленшчына, Вялікія Лукі, Браншчына моцна пацярпелі ў часы вайны. У нейкую светлую партыйную галаву прыйшла ідэя: а давайце Полачыну прырэжам да РСФСР і створым яшчэ адну вобласць з цэнтрам у Вялікіх Луках, ну, напрыклад. Ну і тут Панамарэнка зрабіў заяву, што беларускі народ панёс яшчэ больш страшныя страты ў гады вайны і не зразумее такога рашэння. Канешне, клапаціўся не пра беларусаў і не пра полацак як калыску нашай дзяржаўнасці, а пра сябе. Ну і Полачыну ў складзе БСР ён усё ж адстаяў. Калі нешта добрае Пантелеймон зрабіў у сваім жыцці, дык вось гэта яно. Беларусу Панамарэнка, канешне ж, не палюбіў пасля ўсяго гэтага, хоць і набіваўся ў сябры, напрыклад, Якубу Коласа. У іх нават ёсць супольная фотка. Панамарэнка як інтрыган з вопытам заліваў дзядзьку Якубу мульку, маўляў: «Я цябе ўратаваў у 30-х, калі Сталін хацеў цябе расшмаляць». Ну а насамрэч ён сам прапісваў і Коласа, і Купалу ў сваіх даносах. Проста вождь
вырашыў інакш. Канешне, за гадамі яго кіравання ўжо ў другой палове 40-х рэпрэсіі працягнуліся. А кожны калгаснік меў пісаць тлумачэнне, што ён рабіў у гады нямецкай акупацыі, ці, не дай Божа, не прыслужваў акупантам. І трапіць, на жаль, у гэтыя жорны мог абсалютна кожны. Працаваў паромшчыкам, напрыклад, значыць, перавозіў немцаў. І капец табе. Сярод партыйнай эліты у Пантелеймона заўжды меліся ворагі. Напрыклад, Хрушчоў, з якім яны не пасябравалі яшчэ аж на ў канцы 30-х праз тое, каму мае належыць Палессе. Хрушчоў ці не Хрушчоў, але на Панамарэнку ў першыя паваенныя гады напісалі кляўзу. Маўляў, ён хабарнік і махінатар. Пад Масквой будуе сабе дачу, мае вялікую жылплошчу ў Менску, а яшчэ вытрасіў агромістыя грошы на раскошу. І гэта Савецкі Саюз, вы разумееце. Мэблю, карціны, антыкварыят, купленыя на чорным рынку, зразумела, ці на барахолках. Зразумела, што гэта за рэчы. Ці сцібраныя ў Германіі, ці тыя, якія засталіся пасля забітых габрэяў ці беларусаў. Скарбы тых, хто не выжыў у той вайне. Але Пантелеймона Кондратавіча такія рэчы мала хвалявалі. Кляўза дайшла да кіраўніцтва. Праўда, Пантелеймону Панамарэнку за гэта ў выніку нічога не было. Карацей, у 1948 годзе Пантелеймон Кондратавіч паехаў не ў турму, а ў Маскву на пасаду сакратара ЦК ВКПБ. Сталінская пасада, сур'ёзная вага. Таму некаторыя казалі, што ў Панамарэнку Сталін мог бачыць свайго пераемніка, прынамсі аднаго з кандыдатаў. Але не атрымалася. У 1953 годзе Сталін памірае. Кар'ера Панамарэнкі ідзе вельмі дзіўным шляхам. Ён стае то міністрам культуры, то першым сакратаром ЦК Казахстана. Урэшце, у 1955 годзе памірае Малянкоў, адзін з прыбліжаных сталінскіх тузоў, які доўгія гады крышаваў Панамарэнку і прасоўваў яго. Бо Пантелеймон быў жанаты на сястры жонкі Малянкова. Падумайце, як гэта спалучаецца. То бок, Сталін з Малянковым здохлі, Панамарэнка застаўся адзін, а пры ўладзе ўжо Хрушчоў, стары ягоны вораг. Пантелеймона Кондратавіча ссылаюць на дыпламатычную працу. Гэта лічылася менавіта ганаровай ссылкай. Калі пасадзіць не асабліва трэба, ці няма за што, а вось адсунуць куды падалей, прынцыпова важна. Панамарэнку паслалі ў Польшчу, пасля ў Індыю, пасля ў Непал, пасля ў Нідерланды. Дарэчы, з працай у Нідерландах звязана ці не апошняя публічная гісторыя пра Панамарэнку. У 1961 годзе савецкі хімік Алексей Голуб са Свердлоўска вырашыў стаць невазврашчэнцам. Так рабілі ў СССР. Едзеш у замежнае турне, пасля мільёну праверак і просіш там палітычны прытулак. От гэты Голуб такім чынам і паступіў. Кожны падобны выпадак моментальна ставаў жудасным скандалам. Таму Панамарэнка на чале групы савецкіх дыпламатаў прыбег у аэрапорт, каб адбіць хаця б жонку Голуба і выцягнуць яе ў савецкую амбасаду. У выніку Алексей застаўся, а ягоная жонка паехала ў слязах у СССР. Гісторыя, на жаль, мела працяг. Хіміка праз паўгады ўсё ж выманілі ў Саюз, найхутчэй шантажом, дзе яго чакала не толькі жонка, але і пакаянне на камеру, суд за здраду радзіме і турма. Панамарэнку яшчэ кідалі на розныя там пасады, у тым ліку як прадстаўніка СССР у МАГАТЭ. Пасля ён ужо крэпка сеў у Маскве як пенсіянер всесаюзнага значення. То бок, не быў абавязаны мёрзнуць у чэргах па прадукты першай неабходнасці, а атрымліваў нармальную такую пенсію і дэфіцыты ў спецкрамах. Памёр у 1984 годзе таксама у Маскве. Давайте я все ж таки дочитаю лист Пантелеймона Иосифу. Вся эта вражеская работа в области правописания, неразбериха, путаница, смесь в правилах определяет большую безграмотность оканчивающих школы. Решительно очистить литературу от произведений с национал-фашистской контрабандой. Кое-что мы уже в этом направлении сделали. Поднять литературную, преданную молодежь, освежить литературу, укрепить руководство Союза писателей. Махровый стыль, няма чаго дадаць. А наше сённяшняе апавяданне можна скончыць гісторыяй беларускага даследчыка Алексея Каўкі, які жыў на Расіі і шмат працаваў у тамашніх архівах. 1970. У дзяржаўнай гістарычнай бібліятэцы ў Маскве Каўка знаходзіць да халерышчы беларускіх вельмі цікавых выданняў. Прыжыццёвыя Богданович, кнігі Ластоўскага, Янкі Лучыны, Яна Станкевіча, Кастуся Елізатава, Ранні Купала, Колас, Танк, выданні БНР і беларускай вайсковай камісіі, шмат да халерышчы чаго, багаццё. Віленскія кніжачкі нават 1910-х і 20-х гадоў. Гэта ўсё доўгія гады было забаронена ў БСР, бо варожае. А тут нейкім чынам знайшлося, то бок перажыло. Алексей звярнуў увагу на штамп, які ўсё гэта аб'ядноўваў. Там было напісана ПК Пономаренко.
кнігі паходзілі з яго бібліятэкі. Але меліся там і іншыя штампы. Меркую, гэта папярэднія ўласнікі, якім не пашчасціла перажыць сталінскія часы. Хутчэй за ўсё, іх расстралялі. Добра, Панамарэнка цікавіўся па доўгу службы беларускай тэмы, нешта там пачытваў, але чаму тыя кнігі апынуліся аж ў Маскве, а не ў дзяржаўнай бібліятэцы БСР? Ёсць меркаванне, што ўсё даволі проста. Побач з іншымі штампамі паўсюдна стаяў і штамп кніжнай камісёнкі «Магазин 14». І кошты алоўкам 20 рублёў, 6 рублёў, 15, 100, 3, то бок Панамарэнка усе гэтыя унікальныя, сапраўды унікальныя выданні, канфіскаваныя ў рэпрэсаваных, прыехаўшы ў Маскву, тупо занёс у камісіёнку, здаў і забыў. Сапраўды мразотненька. Слухайце, магчыма, спадар Пантелеймон, мяркую, быў добрым мужам, бацькам, дзядулей і гэтак далей. Жывёл, можа, любіў. Але для Беларусі гэта сістэмны клерк, які паслядоўна яе знішчаў. А калі скончылася кадэнцыя, дык паехаў паразітаваць у іншыя месцы. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Дзякую вам вялікі за прагляд. Калі ласка, падпішыцеся на нас і давайце беларусець разам. І таксама не быць такімі, як Пантелеймон. Пакуль.